Вітаю всіх, хто імкнецца больш даведацца пра тое, што нас чакае. З вами Ольга Старасціна і навіны з будучыні. Распрацавалі стратэгію для Беларусі да 2040 года. Паводле чыноўнікаў, лукашызму да гэтага часу ўжо не будзе. А што будзе? Мы должны отшлифовать страну. Беларусаў змусяць набываць айчынныя мабільнікі. Яны амаль гатовыя. Мы ведаем назву і пакажам дызайн. Дай девушке телефон, мы поговорим с ней. Афіцыянтка, якая ніколі не хварэе і не наракае, што шмат працуе. Забярыце сваю страву з падноса. Вашы дзеці хацелі б у такі садок. Распавядзем, хто трапіць. Свет поўны тэхналогіяў. Якая пенсія будзе ў таго, хто працоўны стаж пачаў, не паверыце, у 3 гады. Я думаў, што не можна ўспрымаць гэтага сур'ёзна, але нейкім чынам можна. Вырастуць кошты на электрычнасць. Трэба мець план Б. Падобнае да скарбу. У Беларусі 2 брэнда. Паводле Эйсмант гэта дыктатура, паводле Лукашэнкі трактар. З улікам гэтага ў Міністэрстве эканомікі распрацавалі стратэгію развіцця краіны да 2040 года. Але што самае цікавае, з яе вынікае, што рэжым Лукашэнкі ўжо неўзабаве мае пасці. Раз, два, три! Взяли на плечо и понесли! І бервяно насіў, і бетон заліваў. Ужо 4-е дзесяцігоддзе пайшло, як Лукашенко будуе светлую будучыню для беларусаў. Днямі правадыр заявіў, што яму яшчэ гадоў 5 трэба. За будущую пятилетку мы должны отшлифовать страну. Мы должны ее привести в идеальное состояние. У Міністэрстве ж эканомікі палічылі, што лукашэнкаўскі даўгабуд яшчэ на 3 пяцігодкі. Хаця, калі уважліва ўчытацца, то чыноўнікі бачаць Беларусь 2040 без лукашызму. Бо гэта незалежная суверэнная дзяржава. Эканоміка заснаваная на інавацыях і высокіх тэхналогіях. Высокая інтэлектуальная краіна з усімі магчымасцямі для самарэалізацыі, дзе чалавек – галоўная каштоўнасць. Высокі ўзровень жыцця насельніцтва. Скажаце, што вы гэта ўжо чулі? Нам ужо малявалі такую ж стратэгію да 2040-го перад папярэднімі прэзідэнцкімі выбарамі. Разработчики представили модель экономики будущего, назвав ее «Беларусь интеллектуальная». В ней 3 основных элемента. Первый – цифровизация экономики, где ставка делается на вычислительные мощности, супер- и квантовые компьютеры. Второе направление – неоиндустриальный комплекс с нано- и биотехнологиями, робототехникой, беспилотными автомобилями и, наконец, развитие высокоинтеллектуального общества через интеграцию классического образования и киберпространства. З аднаго боку Лукашэнку падсоўваюць стары дакумент пад відам новага. З другога боку старога Лукашэнку спрабуюць мадэрнізаваць. Выходзіць смешна. Некалькі гадоў таму іхны першы дагэтуль адзіны гаварыў так. У меня даже нет мобильного телефона. Летась ужо гэтак. Я по мобильному телефону разговариваю, в месяц, может быть, 1 минуту. А цяпер надумаў скарыць моладзь сваёй прагрэсіўнасцю. Я, на самом деле, пользуюсь мобильным телефоном. Вот я сейчас набрал пресс-секретаря. Дай девушке телефон, мы поговорим с ней. Дай ей поговорить с ней. Ну что, не слышишь меня? Слышь. Здравствуйте. У планах наладзіць вытворчасць беларускіх мабільнікаў і для нас з вами. Тэлефанаваць праз іх зможам, але гаварыць лішняе – не. Экстрэмісцкія тэлеграм-каналы ў ім чытаць? Канешне, не. Такія лукафоны нават абавяжуць усіх мець. Эксперыментальны лукафон тэставалі не на абы-кім, на аматарцы выпіць і набалтаць лішняга Наталья Эйсмант. У меня есть российского посла, 2 ящика масанды. Скептыкі кажуць, што з беларускімі тэхналогіямі нам да мабільніка як да месяцу. Насамрэч, каляндарнага месяца хопіць. Тэхналогія ж ужо наладжаная. Бяром кітайскую начынку, укладаем у беларускі пластык і лукафон гатовы. У Менску больш няма прыватных дзіцячых садкоў. Пахваліліся сталічныя чыноўнікі. Дзяржаўныя садкі не асабліва радуюць бацькоў і дзяцей. Па-першае, праз паборы. Во сколько обойдется собрать 2 детей по списку в детский садик в фикс-прайсе? Поехали!
И обошлось все это удовольствие по чеку всего лишь в 109 рублей 30 копеек. Незадаволеныя бацькі і наглядам за дзецьмі. Сын упал и получил челюстно-лицевую травму, повредил губы и зубы. Меня пугает, что никто не вызвал скорую помощь. Занятия они проводят, присматривают за детьми не очень хорошо. В итоге ребенок возвращается домой с порванной одеждой, грязный и с синяками. Спрашиваю, что он делал? Говорят, что рыл подкоп руками. Рабіць падкоп і збягаць садка наўрад ці прыйдзе ў галаву дзеткам у Дубаі. У тамтэйшым прыватным садку малеча бавіцца з інтэрактыўнымі прыладамі, роботамі. У іх нават пясочніцы высокатэхналагічныя. На ўваходзе ў дружалюбны цэнтр ранняга дзяцінства бацькоў і малых сустракае робат-сабака. З гэтым мілым гадаванцам дзеткі бавяцца і цягам дня. Збіраюць пазлы і вывучаюць матэматыку на інтэрактыўнай падлозе, абсталяванай сэнсарным праектарам. Мы об'яднали классичную адукацию со штучным интеллектом и сучаснымі тэхналогіямі. Мы лічым, што штучны інтэлект развівае творчыя здольнасці і мысленне дзіцяці, дазваляе яму выходзіць за межы звыклага. У раскладзе такія заняткі, як нейрафітнес, йога, акторскае майстэрства, этыкет. Кормяць дзетак 5 разоў на дзень у сталоўцы, больш падобнай на рэстаран. Для садка велізарная зялёная пляцоўка, дзе маляты вырошчваюць гародніну і гуляюць з жывёламі ў міні-заапарку. Інтэрактыўныя прылады можна выкарыстоўваць толькі ў гульнявой форме. Свет поўны тэхналогіяў, таму дзеці павінны ведаць, як імі карыстацца. Аднак класічная традыцыйная адукацыя для нас на першым месцы. Гэта прыярытэт. Аплата за гэткі садок будучыні $1800 на месяц. Сярэдні заробак у Дубаі каля $5000. Я не ведаю, які садок ходзіць наш наступны герой, але ў свае 3 гады ён за тыдзень можа зарабіць 300 000 еўраў. Гэты малады творца стаўся сапраўднаю сенсацыяй. У нямецкім горадзе Нойбой-Эрн адкрылася ягоная першая персанальная выстава. Творы мастацтва трохгадовага Лёрана Шварца каштуюць ад 10 до 300 000 еўраў. Мне сапраўды вельмі спадабалася. Спачатку я думаў, што не можна ўспрымаць гэтага сур'ёзна, але нейкім чынам можна. Я ў поўным захапленні. У нас у сям'і ёсць 5гадовая дзяўчынка. Яна стараецца, але ёй далёка да 3гадовага Лёрана. Пікаса аднойчы сказаў, што ў дзяцінстве кожны чалавек становіцца мастаком. І цяжка быць мастаком, калі ты дарослы. Лёран, які пачаў маляваць год таму, стварае прыкладна 1 карціну за тыдзень. Усе сродкі з продажу твораў маці мастака кладзе на банкаўскі рахунак, да якога Лёран атрымае доступ у 18 гадоў. Спадарства, хто з вас мае доступ да Ютуба, не чакайце. Пастаўце нам лайк зараз. Пішыце таксама каментары, для нас важнае вашае меркаванне. Уявіце сабе звычайную беларускую вёску. І там кавярня. Якая яна? Для параўнання давайце паглядзім, як у маленькай французскай мясцовасці, дзе менш за 500 жыхароў абслугоўваюць кліентаў у рэстарацыі. Гэта Бэля, робат-афіцыянтка ў мястэчку Сьорак. Яна можа несці да 40 кілаграмаў ежы, абслугоўваць адначасова 4 сталы. Шановны кліенце, ваша замова гатовая. Калі ласка, забярыце сваю страву з падноса. Уладальнікі рэстарану пастанавілі заінвеставаць 20 000 еўраў у робата пасля таго, як адзін з працоўнікаў звольніўся, а іншых ахвочых уладкавацца не было. Бяром талерку, ставім яе на паднос, затым выбіраем стол на сэнсарнай клавіатуры і запускаем, пасля чаго яна сама едзе. Большасць кліентаў хутка прызвычаіліся да робата-афіцыянткі, хоць некаторыя даюць перавагу звыкламу чалавечаму кантакту. Прыемней, калі нас абслугоўвае чалавек. Рэстаран стаў сапраўднай сенсацыяй у вёсцы, дэманструючы, як тэхналогіі могуць дапамагаць у лакальным бізнесе. Сёлета ў Беларусі ў 2 этапы павышалі тарыфы на электрычнасць. У свеце кошты таксама не стаяць на месцы, а таму навукоўцы актыўна шукаюць новыя энерганосьбіты. У Чылі паспрабавалі здабываць электрычнасць з водарасцяў. Ім гэта ўдалося.
Як водарасці могуць стацца крыніцай энергіі? Навукоўцы з універсітэту Сантьяга тлумачаць гэта наступным чынам. Водарасці выкарыстоўваюць святло, каб раскладаць ваду і вылучаць электроны, якія можна збіраць з дапамогай спецыяльных панеляў, падобных да сонечных батарэяў, і пераўтвараць у электрычнасць. Навізна ў тым, што мы працуем з макраводарасцямі. Раней мы заўсёды працавалі з мікраводарасцямі. Макраводарасці большыя і мацнейшыя, іх лягчэй збіраць. Мікраводарасці падобныя да скарбу. Быццам у моры закапалі скарб, поўны генаў і малекулаў, пра якія мы яшчэ мала што ведаем. Пакуль праект не дае шмат энергіі, водарасці можна выкарыстоўваць, каб запаліць лямпачку ці святладыёды. Але гэта ўжо крок наперад да стварэння ў прамым сэнсе зялёнай крыніцы энергіі. Прарываў у беларускай робататэхніцы не прадэманстраваў нам фестываль навукі, што адбыўся ў Менску. А тым часам сур'ёзны крок наперад зрабіла каманда швейцарскіх навукоўцаў. Яны прэзентавалі свету найноўшую распрацоўку ў свеце робататэхнікі – штучную нагу, якая працуе на цягліцах, падобных да чалавечых. Замест традыцыйных матораў, якія выкарыстоўваюцца ў большасці робатаў, гэтая нага ўжывае штучныя цягліцы. Гэтыя цягліцы працуюць на аснове электрастатычных прынцыпаў, дзе два электроды з супрацьлеглымі зарадамі прыцягваюцца адзін да аднаго. Электроды падзелены тонкую пластыкавую плёнку з неправадным алеем паміж імі. Калі мы актывуем гэтыя цягліцы, электроды набліжаюцца і выціскаюць алей на іншы бок прывада. Праз гэта скарачаецца і патаўшчаецца цягліца, як чалавечая. Электрагідраўлічныя цягліцы даюць высокую гнуткасць і дазваляюць робатам з лёгкасцю падладжвацца пад няроўнасці паверхняў без выкарыстання складаных датчыкаў. На гэтым навукоўцы не спыняюцца. У планах стварыць антрапаморфныя рукі, якія могуць выкарыстоўвацца для выканання небяспечных або проста цяжкіх для чалавека працаў. У наступную суботу урачыстае адкрыццё музею авіяцыі і касманаўтыкі на аэрадроме Ліпкі. Чакаем, што будзе на экспазіцыі. Можа выставіць скафандр беларускай касманаўткі. А пакуль што прапановую паглядзець на скафандр ад П'ера Кардена. Французскі дом моды П'ера Кардена распрацаваў трэнавальны скафандр для астранаўтаў Еўрапейскага касмічнага агенцтва. Скафандр – гэта як малы касмічны карабель. У ім ёсць сістэмы кандыцыянавання, астуджвання, радыёсувязі і навігацыі. У ім шмат рознага абсталявання. У арыгінальных скафандрах, што я насіў дагэтуль, заўсёды было шмат кропак ціску. А тут унутры так добра. Гэты трэнавальны касцюм для астранаўтаў цягам 2 гадоў праектаваў цяперашні дырэктар дому моды Радрыга Базілікаці Карден. Майстэрня Кардена распрацавала тканіну, здольную вытрымліваць экстрэмальнай тэмпературы. Куцюр'е запэўнівае, што вынайдзеныя тэхналогіі выкарыстае і ў стварэнні вопраткі для звычайных людзей. Дзякуй, што былі з намі. Давайце разам крочыць у нагу з часам. Да сустрэчы ў будучыні, дзе магчымасці бязмежныя.